Усім прывітанне. Прывітанне. Сёння я паспрабавала запісаць стрым першы ў сваім жыцці праз OBS Studio. І я нават гэта рабіла з мультыстрімінгавым каналам Restream.io. Вось, і я спрабавала гэта зрабіць усё правільна, так як трэба было, так як ось мне навучылі блогеры уначы, і ўсё працавала, апроч за гук. Таму вы не ведалі ні для каго я гэта раблю, ні што я раблю. Я атрымала некалькі каментараў кшталту мілашка і прышпільны сабака, але нічога не зразумела. Прабачце, калі ласка, мне вельмі прыкра, што не атрымалася адразу з гукам. І я зрабіла ў выніку гэта на ВКонтакце, праз лайв, на ВК лайв, як мяне навучылі людзі, які гэта ўжо рабілі на ВКонтакце. Пакуль што маё новае ўвядзенне на іншыя сайты яно не выйшла. Але зараз я хуценька зляплю тое, што ёсць. Калі вы гэта глядзіце, я гэта ўжо зрабіла, і ў мяне хаця б нешта сёння атрымалася. А ў гэтым відэа вы зведаеце, чаму паняцце псіхічнай і псіхалагічнай нормы нельга блытаць з паняццем псіхічнага і псіхалагічнага здароўя. Гэта раз. І два, ці атрымаецца у касе, як у псіхолага, упільнаваць каву. На хвіліночку, у мяне гэта другі стрым, і першы мой стрым рабіў чалавек з іншага камп'ютара, які сам займаецца тэхнікай, а я з ім проста размаўляла, і мне спытаў нейкія парады, там, псіхалогіі, па фізіялогіі. Калі мажліва, давайце, напэўна, гэты стрым зробім вось такім, які ён ёсць. Наступны раз я паспрабую так, я паспрабую ўжо больш да гэтага падысці падрыхтавана, хаця, здаецца, я ўжо раз сядзела вучылася праз камп'ютар і YouTube ролікі. Калі у вас ёсць парады, як зрабіць з OBS стрымінг, так вот гэта пайшло на YouTube, Facebook і сюды з гукам, гэта будзе здорова. І там было добрае відэо з добрымі наладкамі. Дык вось, у Італіі, што я вам казала пра цытрыну. У Італіі каву з цытрынай п'юць пасля таго, як хтосьці выпіў вельмі шмат алкаголю, і на наступны дзень мае пахмелле, апроч того мае нешта на кшталт атручання, таму што яны вераць, што кава з цытрынай выклікае ванітны рэфлекс, рвотны рэфлекс. А ў нас каву з цытрынай прывезлі як такі мясцовы энергетык. Я памятаю, што першы раз я каштавала каву з цытрынай ад свайго сябра Віктора Лупасіна, беларускага паэта, пасля таго, як мы з сябрамі рабілі такую ноч прагляду кіно. Ну і гадзін у 6 раніцы, усе былі вельмі невыспаны, ён прыгатаваў гэтую каву, і нам не давялося спаць і яшчэ 24 гадзіны. Было вельмі моцна па эфекце. Як, не ведаю, 8 кубкаў кавы выпіў, хаця мы купілі па адным. А яшчэ каву з цытрынай любіў мой дзядуля. У яго ніякага ванітнага рэфлекса не выклікала гэта, і ён яшчэ дадаваў замест цукру мёд. Каву можна рабіць тысячамі розных спосабаў. Тут я ўжо казала, гэта не кава лавацца, гэта банка. А ў ёй нейкая кава, якая была на зніжках. Напэўна, самая смачная кава, якую я каштавала ў сваім жыцці, была блізкая. Але мы сёння такім не разжываемся, будзем гатаваць таго, што ёсць. Лыжачка, джэзва альбо турка. Дарэчы, па-беларуску кава яна мая заўсёды. Па-руску, я вось пра гэта казала, зноў ж такі не было гуку. Па-руску кофе, он мой, кофе. Першы раз гэтае слово выкарыстоўвалася менавіта як напітак кофе. І было вельмі зразумела, што гэта мужчынскі род. Пасля таго, як пайшла фасцынацыя, людзі былі закаханыя ў французскую культуру, кофе ператварыўся ў кофе. Быў страчаны гэты канчатак, бо вельмі шмат было займання з французскай мовы, як у рускай інтэлігенцыі, так і ў польскай інтэлігенцыі. Дарэчы, калі вы паслухаеце польскамоўную паэзію старую, там, дзе яна яшчэ вельмі рытмаваная, вы пачуеце, што мова вельмі нагадвае французскую. Сама па сваім гучанні, яна вось так льецца, і я першы раз, калі пачула, нават не зразумела, была падрыхтаваная стэрэатыпна, што зараз будуць гэтыя пш-ш, але не. Яна была вельмі мілагучная і прыгожая, такая трохі з гэтымі
і падкартаўліваннем. Сёння, апроч за тое, што мы прыгатуем каву, я з вамі паразмаўляю пра міфы ў псіхалогіі, як медыцынскі псіхолог, з якімі я сутыкаюся і перыядычна пра іх чытаю, пра тое, як блытаюць паняцце псіхічнай нормы і псіхічнага здароўя. І плюс пра тое, што падыходаў да ўспрымання псіхалагічнай нормы і псіхічнай нормы вельмі шмат, але нейкім чынам людзі гэтага не ўлічваюць і неяк распаўсюджваюць, генералізуюць паняцце нормы, так быццам бы гэта не залежыць ні ад культуры, ні ад часу, ні ад таго, як змяняецца статыстыка. Ёсць розныя падыходы, у тым ліку статыстычны падыход да паняцця псіхічнай нормы, ёсць так званы канвенцыянальны культуралагічны падыход, ёсць гуманістычны падыход, і гэта ўсё, калі ўлічыць, яны адно перацякаюць. Медыцынскі падыход паталагічны, так? То вы зразумееце, што норма па-руску паняцце расцяжымае. А я б сказала, па-беларуску гэта зменлівае паняцце. Гэта залежыць ад таго, якой вы культуры. Гэта залежыць ад таго, які перыяд часу вы знаходзіцеся. Гэта залежыць ад таго, рэагуеце вы адэкватна на сітуацыю, ці гэта неадэкватная рэакцыя. Давайте пачнем з вами каву, каб яна гатавалася. На вось такую джэзву, як у мяне, гэта на 2 кубкі. Я звычайна выкарыстоўваю 4 лыжышкі. Атрымліваецца так, як 2 лыжкі на 1 кубак. Вы дадавайце столькі, колькі вам хочацца. Маленькая заўвага фізіялагічнага характару. Калі у вас, напрыклад, ёсць праблемы з сэрцам, але вы любіце каву, не абавязкова замяняць яе на цыкорый. Толькі сярод вашых спецый, у мяне тут ёсць набор, якім я карыстаюся, сёння ў іх няма гэтага вельмі важнага інгрэдыента, які называецца кардамон. Кардамон у мяне называецца не проста так. Гэта спецыя, якая паходзіць ад лацінскай назвы кардіосэрца. Кардамон зніжае нагрузку на ваше сэрца ад таго, што вы ўжываеце яшчэ. Напрыклад, ад той самай кавы. Альбо калі вы чалавек, у якога запаволены сэрца рух, як у мяне трошкі запаволены рух сэрца, трошкі запаволены атрымліваецца абмен рэчываў, павольней рухаецца кроў. І для гэтага я вельмі часта, каб трошкі яго паскорыць, выкарыстоўваю імбір, цытрыну, гваздзікі, перац, можна чорны, можна чырвоны чылі, вось у мяне іх нейкі сумесь перцаў, проста з крамы выталю найбліжэйшай, да якой недоўга ісці. Калі у вас наадварот паскораны рытм сэрца, альбо ён у вас збіты, альбо вы гіпертонік, вам трэба дадаваць кардамон і менш перцаў, і менш імбіру. 4, і ў мяне атрымаецца на 2 кубкі кавы. Магчыма, адной я пачастую хейце. А можа быць не. Скажу вас, не жартую. Зараз наскакаем імбір, зноў жа такі я нагадваю, калі у вас ёсць праблемы з сэрцам, імбір і перац гэта вам трэба. Вы можете дадаваць, калі вы дадалі кардамон. Ён знімае як ціск на сэрца ад вашай кавы, так і знізіць праблемы, якія могуць узнікнуць пасля старэння току крыві. Калі зрабніць мацней, будзе больш перчы. Яшчэ одна маленькая фішачка, вы можете першапачаткова звязаць саму скурку з імбіру і таксама яе дадаваць, яна вельмі карысная. Так, калі няма імбіру, вы можете дадаць трошечкі перцу, альбо калі вы вельмі любіце, каб прыпякала. У чырвоным перцу у чылі ёсць вельмі добрыя рэчывы, якія дапамагаюць не толькі кроў разагнаць, але і, напрыклад, паскорыць кіслародны абмен у нашым галаўным мозгу. Чаму? Таму што калі у вас хутчэй рухаецца кроў, яна хутчэй нясе кісларод да галаўнога мозга ў тым ліку. І вы хутчэй думаеце, цынамон яшчэ адна спецыя, якая зніжае ціск на сэрца. Але кава ад гэтага стане трошкі больш вязкай. Гваздзікі. Так, я вычвараюся са спецыямі як магу, усяго сыплю на бока. Мускатны гарэх.
Не так давно ад сваёй знаёмай, якая займаецца псіхафармакалогіяй, зведала, што мускатны гарэх выкарыстоўваецца для такога трохі апіятычнага эфекту людзей. Некаторыя маладзёны, у якіх ёсць цікавасць да розных псіхаактыўных рэчываў, купляюць мускатны гарэх і яго ўжываюць. Не рабіце так, калі ласка. Гэта не вельмі здорава для вашага стану, не толькі псіхічнага і псіхалагічнага, але і агульнага стану здароўя. І зусім трошачкі ваніліна не перабаршчыце, таму што будзе гарчыць. Зусім крыху. Здаецца, са шмат кінула. Ну, нічога страшнага. У мяне ёсць нешта, што падсалодзіць гэтую тэму. І цытрынкі я тут дадаю, таму што гэта рацэпт дзядулі. Зноў жа такі фішачка. Варыць я саму цытрыну не буду, я буду варыць толькі цытрынавыя коркі. А сама каштоўная цытрына у нас застаецца цэлая, і вы можете яе дадаць ужо потым у каву. Гэта хутчэй дадасце яму нейкі смак, нейкі пах, але не кіслы. Ён будзе хутчэй харкаваны. Водичка, якая отстоялася забыла, потому что у нас вода вельмі залезистая, и вы можете бачить, а для чего он вам внутри. Воды я доливаю амаль до горлышка, трошечки меньше. Ну и теперь галоўны сакрэт у прыгатаванні кавы. Не вельмі вялікая тэмпература. З магчымых 10 балаў сваіх на пліце я ставлю недзе на 5. Калі ў мяне вельмі шмат часу, я поставила яшчэ меней, можа быць, спачатку на 4. Першы раз кава пачынае прыпадымацца, вы яе здымаеце, альбо просто выключаеце, чакаеце нейкі час, там хвілін 5-10, і ставіце зноў яна прыпадымаецца, паўтараеце 3 разы. Гэта такі закон людзей барыста, якія робяць сапраўды вельмі добрую каву. І так рабіў калісьці вось, напэўна, яшчэ і зараз робіць, калі яго ёсць час. Былі мой муж, ён рабіў неверагодна смачную каву, толькі ён яшчэ любіў дадаваць на пачатку цукар, разаграваць турку і джэзву. Можна і разаграваць разам з кавай і цукрам, яно карамелізуецца. Пасля гэтага вы дадаеце ваду і атрымліваецца вельмі смачная, пышная кава, такая насычаная. Давайте вернемся до того, что я вам хотела распавесці пра паняцце нормы і нормы і пра тыя падыходы, якія вось на гэтую тэму існуюць. І я нагадваю, так, у мінулы раз я казала пра гэта, і гуку не было. Все, што сёння я распавядаю, гэта робіцца ў падтрымку клубнага дома Open Soul, альбо адкрытая душа. Гэта першы клубны дом у Мінску. Клубныя дамы аб'ядноўваюць людзей, якія маюць псіхіятрычныя дыягназы, але яны знаходзяцца, напрыклад, у стане рэмісіі. Яны выйшлі, не знаходзяцца недзе ў стацыянары, проста жывуць. І неяк трэба сацыялізавацца, неяк трэба зноў увайсці ў грамадства. Гэта адно і тое ж. Неяк трэба паднавіць свае навыкі, напрыклад, навык гатавання. І гэтак далей. Канешне, запіс відэа застанецца, калі ў вас зараз няма часу, то вы можете потым вылучыцца, праглядзець. Так вось клубны дом, які ў нас у Менску, ёсць на партале імена МАК па спасылцы мажлівасць іх падтрымаць. Гэта вось такі быў першы ў Беларусі клубны дом Open Soul, ён знаходзіцца ў Менску, вы можете туды прыйсці, калі скончыцца наша самаізаляцыя і калі спадзе вось гэтая эпідэміялагічная пагроза. Пабачыць, што там робіцца вельмі шмат цікавага. Праходзяцца розныя курсы, напрыклад, навучання камп'ютарнай грамотнасці, якой бы мне не зашкодзіла сёння праводзіць стрымы з гукам. Праводзіцца навучанне па нейкіх тэмах, напрыклад, ангельская мова, іншыя навыкі. А таксама праводзіліся вось такія кулінарныя дні, калі нешта гатавалі, можна было паесці, можна было проста навучыцца штосьці гатаваць, пабыць у прыёмнай кампаніі. Зараз на ізаляцыі людзі гэтага пазбаўленыя. Ну і вось такім чынам праз онлайн-эфіры мы спрабуем вярнуць нейкую далучанасць да сваёй супольнасці і паказаць, што людзі, якія як прафесіяналы, псіхолагі, псіхатэрапеўты, якія працуюць нароўні
з іншымі людзьмі ў доме, так і проста чальцы, якія маюць дыягназы, абсалютна спакойна могуць у сваім звычайным жыцці рабіць штодзённыя рэчы, напрыклад, гатаваць каву, гатаваць пірагі, амлеты, што заўгодна. Размаўляць пра цікавыя тэмы, чытаць вершы, чытаць кнігі. Вернемся да паняцця псіхічнай нормы. Гэта вельмі цікавая рэч у тым плане, што ў розныя часы былі вельмі розныя да гэтага падыходы. Адзін з першых падыходаў, які быў ужыты, чаму? Таму што трэба было разумець, напрыклад, у судах. Вы чалавеку даеце пакаранне за тое, што ён рабіў наўмысна, ці за тое, што у яго, напрыклад, нейкі разлад, і ён не ўсведамляў, што ён робіць. Там розныя будуць меры пакарання. Гэта вельмі прыкладная рэч была для таго, каб зразумець, з'яўляецца чалавек у норме ці не з'яўляецца. І вось ужывалася такая статыстычная норма, статыстычны падыход, для якога збольшага выкарыстоўвалі гаўсаву функцыю. Гаўсава функцыя – гэта нармальнае размеркаванне, вось так яно выглядае. Але гэтая статыстычная норма, яна ўжо зараз радзей выкарыстоўваецца, таму што, хутчэй нават з абачлівасцю, з аглядкай. Таму што статыстычная норма залежыць ад культуры і ад таго, дзе збіраліся дадзеныя, каб вывесці гэтую крывую. Напрыклад, у нас ёсць грамадства амерыканскае, у якім збіраецца інфармацыя пра колькасць гістэрык у дзяцей увогуле. Так? Колькі разоў дзіцёнак кідаецца на падлогу па ўзросце ад 3 до 5 гадоў, пачынае біць рукамі і нагамі, плакаць і крычаць. Высвятляецца, што, напрыклад, 10 разоў за год гэта прыкладна сярэдняя норма, ад 5 до 10 разоў за год. А у афрыканскім племені Тумба-Юмба дзеці кідаюцца ў гістэрыку на падлогу і вогуле там не кідаюцца, напрыклад, кідаюцца на зямлю адзін раз на год. Таму што проста часу няма, ад ірваў уцякаюць. То есть такія смешныя прыклады, ясная справа, што я іх зараз даводжу до гратэска. І ў іх 10 разоў за год гэта будзе ўжо яўна не норма. Але амерыканскае грамадства, якое збірала ў сябе інфармацыю, яно гэта не ўлічвае. Ці, напрыклад, зноў там, дзесьці ў Германіі збіраюць статыстыку пра шлюбы, высвятляюць, што ў сярэднім больш-менш нармальны час, калі людзі выходзяць там замуж ці жэняцца, гэта 35 гадоў, умоўна, так? А калі гэтая статыстыка прыходзіць у Расію, гэта будзе абсалютна не норма, таму што там выходзяць у 18-19 і заводзяць дзяцей. І калі яна прыйдзе кудысьці яшчэ далей там у Азію ці ў краіны трэцяга свету, зноў ж такі гэта будзе не норма, таму што там выходзіць, як толькі у жанчыны з'явіліся месяцовыя, яе выдаюць замуж, і ўвогуле тут не ідзе пра нейкі саюз душ і сэрцаў, а хутчэй пра нейкі ўзаемаабмен эканамічны ці для захавання генетычнага фонду. І то прыклады, якія я прывожу, каб паказаць, што статыстычная норма, яна залежыць ад культуры, ад гісторыі, яна залежыць ад таго, у якіх абставінах вы яе вымяраеце. Калі вы памятаеце, то у п'есе «Горе от ума» Островского быў той момант, што частка хацелі назваць вар'ятам. За што? За тое, што ён не падыходзіў пад умовы таго грамадства, дзе ён апынуўся. Калі мы гэта чытаем як гледачы, як чытачы, то разумеем, што само грамадства было не вельмі ў норме. І вось гэтую канцэпцыю увёў такі антыпсіхіятр Лэнг, доктор Лэнг. Ён сам быў доктарам-псіхіятрам, але вось ён першы загаварыў пра тое, што, мажліва, не людзі хворыя на шизофрэнію, а грамадства становіцца такім невыносным і падводзіць чалавека да гэтай хваробы, і яго хвароба – гэта адэкватная рэакцыя на неадэкватныя абставіны. Вось тут вельмі цікавы момант. Яшчэ адзін падыход да высвятлення норма ці не норма. Калі мы кажам не пра статыстыку, бо статыстыка яна залежыць, пра гэта мы ўжо казалі, так? То як будзем тады псіхапаталагічна падыходзіць да нормы? Ёсць такая так званая культурна-рэлятывісцкае гледжанне на гэтую праблему. Тое, што суадносіцца з уяўленнямі дадзенай культуры пра норму, будзе лічыцца нормай.
Але ёсць таксама універсальныя псіхічныя захворванні, напрыклад, страта памяці. Так? Яны не залежаць ні ад культуры, ні ад ранга, ні ад чаго. Вось пытанне з дэмэнцыяй. Гэта будзе той момант, калі мы не будзем казаць пра тое, норма ці не норма, залежыць ці не залежыць ад гісторыі. Калі мы будзем казаць пра такі гуманістычны падыход, той самы, які даваў, напрыклад, Лейнг і іншыя пазней экзістэнцыяльныя псіхолагі, псіхатэрапеўты, яны казалі пра адаптыўнасць чалавека, пра яго здольнасць пэўны момант падладзіцца пад тыя стрэсы, пад тое, што яму прапануе грамадства, час, правілы гульні, ці ён разумее, умоўна кажучы, кажу зараз пра сацыяльную ролю, як гульню. Так, нейкі соцыум нам кажа, што ненармальна плакаць і крычаць там на працоўным месцы. Так? Ці вы здольныя гэта ўспрыняць, ці вы здольныя каналізаваць свае эмоцыі, напрыклад, калі вам хочацца плакаць і крычаць, таму што штосьці здарылася або зараз на працы, як вы на гэта адрэагуеце. Вось адаптыўная функцыя паказвае, што чалавек у псіхалагічнай норме, ён будзе здольны, напрыклад, адкласці гэты момант рэакцыі, альбо ён будзе здольны знайсці лазейку, напрыклад, адысці ў прыбіральню, там паплакаць, памыць твар, вярнуцца, так? Падладзіцца са сваімі унутранымі пачуццямі і гэтак далей пад тое, што яму трактуе і кажа грамадства. Такое самае стаўленне мелі і нашыя умоўна айчынныя альбо блізкія да нас псіхолагі, псіхатэрапеўты, пра гэта казаў Выгольскі, і пра гэта так казаў псіхіятр Ганушкін. Ён яшчэ падкрэсліваў, што калі мы будзем казаць пра псіхалагічную норму, зараз я памяшаю каву, і пра індывідуальнасць асобы, гэта ўжо як бы супярэчанне. Я вельмі люблю каву, і зраблю трошки нішую тэмпературу, так хутчэй гэтая кава зрабілася. Апроч за цытрыну вы можете дадаваць у каву замест цытрыны, я ўжо казала, апельсіны, мандарыны, мандарынавыя коркі, альбо шыпшыну, шыповнік. У ім вельмі шмат таксама вітаміну С, і прыкладна як з цытрыны ён будзе у вас кіпячвацца таксама і з шыпшыны, але ён дасі вельмі прыемны смак, такі зноў ж трошкі кісленькі, трошкі гаркаваты. Камусьці гэта падабаецца. Калі вам падабаецца, то калі ласка. І яшчэ вернемся да кавы. Ёсць адзін вельмі класны лайфхак, які называецца раф-кава, з сочывам альбо з ягадамі. Вы можете дадаваць у сваю каву вішні, маліны, чарніцы, ажыны, што вам зараз кладзецца да душы, альбо сочыва. Я вельмі люблю рабіць на вішнявым сочыве, і зараз у мяне яго проста дома няма, але я сёння знайшла шыпшынавы сіроп, і замест цукру буду дадаваць яго ў каву, і спадзяюся, што гэта будзе вельмі прыемна. І яшчэ адзін лайфхак да кавы, калі вы яе п'еце без цукру, каб яна была вельмі здаровая, вы можете браць бананы. Чаму? Кава ў вялікіх порцыях, ясна справа, што ад аднаго кубку у вас нічога не здарыцца, але ў вялікіх порцыях яна вымывае калій з арганізму. А вось натрыева-каліевы баланс у вас будзе вяртацца, калі вы будзеце з'ядаць да аднаго кубку кавы прыкладна адзін банан. Салодкі, такі, ведаеце, трохі пераспелы, у ім вельмі шмат гэтага калія. Замест банану вы можете браць курагу, вы можете браць таксама, наколькі я ведаю, фінікі і інжыр. Яны, апроч того, што салодкія, як цукеркі, яшчэ будуць здаваць, вяртаць вам гэтыя карысныя рэчывы. І вось псіхіятр Ганушкін казаў, што гэта супрацьпастаўленне індывідуум, асоба, і грамадства. Грамадства дае нам нейкія правілы і патрабуе ад нас гэтых правілаў выканання і прытрымлівацца іх. Так? А індывідуум мае сваё ўласнае ўнутранае жыццё, і ён можа не падыходзіць да гэтага грамадства. Вось тут мы будзем казаць пра нейкую дэвіяцыю, адхіленне ад нормы, якая можа быць, і пра гэта зноў ж такі забываюць. Гэта адзін з міфаў, так, што дэвіяцыя гэта заўсёды кепска. Ёсць пазітыўная дэвіяцыя. Напрыклад, геніяльнасць з'яўляецца пазітыўнай дэвіяцыяй. Напрыклад, здольнасць творча адаптавацца да грамадства і вы знаходзіць гэтыя лазейкі, як сябе прыстасаваць і застацца ўвогуле самім сабой у той час, калі на вас там, напрыклад, ціснуць, гэта будзе зноў ж такі пазітыўная дэвіяцыя.
І, напэўна, найвялікшая роля псіхатэрапіі будзе дапамагаць чалавеку заставацца сабой і знаходзіць тыя мажлівасці для пазітыўнай дэвіяцыі, каб ён не адхіляўся ў негатыўную дэвіяцыю ў разброні самога сябе. Калі мы зноў жа такі будзем казаць пра тое, як ВОЗ у нас высвятляе праблему псіхічнага здароўя і здароўя, то тут мы знойдзем вось такое тлумачэнне. Крытэрыі псіхічнай нормы, вось я іх для сябе трымала, так каб вам потым параспавядаць, так? Крытэрыі псіхічнай нормы – гэта наяўнасць крытычнасці да самога сябе і сваёй псіхічнай дзейнасці і таксама сваіх паводзінаў, вынікаў паводзінаў. Што значыць крытычнасць? Гэта мажлівасць паставіць пад пытанне, гэта мажлівасць засумнявацца, што можа быць вы неправыя, а можа быць і правыя. І пачаць аналізаваць. Вы аналізуеце, вы правяраеце, што да чаго прыводзіла, так? Ці ўплывалі вы на сітуацыю, калі вы ўплывалі, то і якім чынам, што адбывалася за чым. Вы аналізуеце, і вы не стаіце ўвесь час на адной і той жа кропцы. Я правы, і ўсё толькі таму, што я правы. Альбо я не правы, таму што я заўсёды не правы. Гэта таксама адсутнасць крытычнасці. Крытычнасць – гэта не азначае лаяць сябе. Гэта азначае задавацца пытаннямі. Суаднасенне псіхічных рэакцый, то бок іх адэкватнасць, да сілы і чысціні ўздзеянняў асяродку, то бок сацыяльных абставінах і сітуацый, у якіх вы знаходзіцеся. Калі, прабачце, на вас крычыць ваш кіраўнік, крычыць страшна, лаецца матам, і ў нейкі момант вы пачынаеце плакаць альбо адказваеце яму таксама агрэсіўным крыкам, ваша рэакцыя, нават калі яна непрымальная ў соцыуме, яна будзе адэкватнай, таму што вы былі ў неадэкватнай сітуацыі. Здольнасць самакіравання паводзінамі ў суаднясенні сацыяльнымі нормамі, правіламі і законамі. Гэта найперш здольнасць разумець, што ад вас патрабуе гэтае дзіўнае грамадства, у якім вы апынуліся, і тыя дзіўныя часы, у якіх вы жывеце. Так? Якія ў нас ёсць законы, чаго ад вас чакаюць. Вось з гэтым узнікаюць часта праблемы з адаптацыяй, калі чалавек з аднаго асяродку трапляе ў іншы. Напрыклад, эмігранты, калі яны пераязджаюць, і культура, у якой яны раслі, да якой яны прызвычаіліся, якую яны разумеюць і ведаюць, раптам вельмі моцна, а можа быць нават не моцна, а ў дэталях, і у якіх хаваецца умоўны д'ябал, так? Адрозніваецца ад таго, дзе вы зараз. І вось, напрыклад, калі моцна адрозніваецца, яшчэ вы можаце нейкія галоўныя рысы зразумець, уявіць сабе і паступова да іх адаптавацца. А калі гэта дэталі, але дэталі вельмі значныя, вось тут будуць праблемы, таму што вы іх можете адразу не зразумець, і не зразумець, а што змянілася. Ёсць яшчэ момант з грамадствамі ўнутры грамадства. Напрыклад, вы экстраверт, і вы раслі ў сям'і экстраверта, у вас былі сябры экстраверты, і раптам вы трапляеце на месца працы, дзе большасць людзей з'яўляецца інтравертамі. Я зараз вельмі моцна абагульняю, так? Я называю экстравертамі не тое, што імі з'яўляецца, а вось нейкую галоўную стэрэатыпную рысу, любоў да стасункаў. Гэта не так. Не ўсе экстраверты любяць стасавацца, і не ўсе інтраверты не любяць стасавацца. А вось зараз гэта стэрэатыпнае названне, каб не губляць шмат часу на тлумачэнне. Дык вось, вы трапляеце умоўна з асяродку, дзе стасаваліся, перапісваліся па 10 паведамленняў на дзень, 5 званкоў – гэта абсалютная норма, ці кожную гадзіну названьваць і пра нешта размаўляць. І вось вы былі ў такой супольнасці, у такім грамадстве. І тут вы трапляеце туды, дзе усе маўчаць, чытаюць кніжкі, не хочуць адзін з адным стасавацца, і ім здорава так, ім класна. А вы здаецеся нейкім дзіўным, навязлівым, назойлівым, вас пачынаюць на вас пачынаюць глядзець коса, трыва, думаць, што вы нейкі такі, не такі, і вы ўжо пачынаеце сябе такім адчуваць, не ведаючы, што здарылася, чаму. А справа тым, што грамадства змянілася, а патрабаванні былі невідочнымі. Вам ніхто не вытлумачыў, што вы зараз трапілі ў новае грамадства. Не было гэтага надпісу на сцяне, і над кожным чалавекам таксама не вісела, што ёсць канкрэтна з гэтай асобай. І трэба размаўляць раз на месяц, і яму будзе класна. Скажы прывітанне, скажы пакуль, і гэта дастаткова для таго, каб чалавек адчуваў, што ў вас ёсць нейкая сувязь. А ў вас зусім іншы тэмп і рытм жыцця. Зноў жа такі, гэта будзе пытанне нормы-не нормы, так? У тым грамадстве вы яўна не падыходзіце пад іх уласную норму, так? Здольнасць
Ну, самакіраванне я ўжо сказала, так? Зноў праблема ў тым, што можаце не разумець, якія правілы. Тады вам трэба, каб нехта дапамог і іх вытлумачыць. І апошні пункт – гэта здольнасць планаваць уласную жыццядзейнасць і рэалізоўваць гэтыя планы. Экзістэнцыяльныя псіхолагі і філосафы і псіхатэрапеўты на гэты момант могуць толькі пасмяяцца на гэты пункт і сказаць, што калі мы знаходзімся, вось як, напрыклад, зараз, так, ва ўмовах нейкіх стрэсу, зацяжнога і няпэўнасці, ідзе нейкая эпідэмія, ці ідзе вайна, ці проста вельмі хутка змяняецца свет. У нас у Беларусі эканамічныя крызісы там праз нейкі час з'яўляюцца, і не толькі ў нас. Узгадайце Грэцыю, узгадайце там тую ж Італію. Планаваць у гэтых умовах бывае вельмі цяжка, і планы збіваюцца. Так вось, калі ў вас ёсць фізічнае здароўе, а гэта не проста норма, я зараз яшчэ раз веду апошнюю вішенька на торт, што здароўе і нормы, яны розныя. Калі вы псіхічна здаровыя, вы можаце пад гэта падладзіцца, супакоіцца, прыняць ва ўвагу, што ўсе ваши планы могуць зруйнавацца, і человек предполагает, а Бог располагает умоўно, так? І вы можете ўсё адно нешта планаваць, нечага хацець, нешта распісваць і улічваць, што можете гэта змяніць. Калі вы рыгідны чалавек, вам будзе складаней. Мало таго, рыгіднасць можа быць не нават нагодай для нейкага дыягнозу, просто вось калі руйнуюцца вашыя планы, вы не ведаеце, што рабіць. Вы вельмі ад іх залежалі, у вас усё было па палічках раскладзена, і хтосьці, умоўна кажучы, выпадак, навёў бардак. І ўсё, ваша канвенцыянальная норма ўжо падае. Канвенцыянальная па дамоўленасці, так? У вас усё было канвенцыянальна супер. Вы разумелі правілы гульні ў соцыуме, вы разумелі, як рэагаваць, на што рэагаваць, але калі здараецца вельмі моцны стрэс, ці проста нешта нечаканае зусім, вы не ведаеце, як з гэтым справіцца і як быць з тым, што вашыя планы могуць руйнавацца. Вы маглі іх пабудаваць адзін раз і на пяцігодку. Жартик. Псіхічнае здароўе адрозніваецца ад нормы тым, што гэта не проста норма, а норма са знакам плюс. Плюс-сайз норма. Калі вы ў норме, вы можаце, напрыклад, сярэднестатыстычнага Беларусі ў норме будзе знаходзіцца ў дэпрэсіўным, субдэпрэсіўным стане. Проста таму, што ў нас не хапае нават тых гармонаў, якія адказваюць за добры эмацыйны стан і за вынослівасць. І людзі ў такіх краінах, як Беларусь, яны схільныя да астэнії самі па сабе. У нас ёсць праблема са шчытавіднай залозай, щитовидкой. У нас есть проблема с тиреотропными гормонами, проблемы с сердцем, недохоп йоду и недохоп витамина D. И солнечные дни в Беларуси их достатково, але кут падения солнечных промней, угол падения солнечных дней недостатково для того, как щитовидная залоза у нас працювала долго. Так, первый раз повысимся. Даю ей трошечки отложить, еще один раз и будем пить. І я пабягу хутчэй да свайго кліента, тому што праз 15 хвілін ён да мяне ўжо звяртаецца в онлайн-рэжыме. Калі у вас будуць нейкія пытанні, пішыце на Viber у канал Тревого. Дазволім сысці нашай трывозе. Я на іх пастараюся адказаць у вольны час. І вы можете до мяне звярнуцца тут у ВКонтакце, альбо, можа быць, на Ютубе канал па-людску ці на Фейсбуку і падтрымайце, калі ласка, клубны дом. Вы можете яго падтрымаць на праекце імена, даслаць нейкі донейт, каб людзі, якія ў клубным доме, тыя, хто зараз, напрыклад, у такой уязвімай групе рызыкі, бо і так было цяжка і складана са стрэсамі змагацца, а зараз гэтых стрэсаў яшчэ больш, і яны зацяжнее. Ганс Селета гэта сказаў бы, што мы ў зацяжным стрэсе, так ці іначай, нават калі ў псіхічнай норме знаходзіліся, пачынаем выгараць. Так вось, у псіхічнай норме будзе для беларусаў субдэпрэсія, для большасці людзей неўрозы. Неўрозы – гэта адэкватная рэакцыя на неадэкватныя абставіны. Жыццё нам падкідае траўмы, згубы, хтосьці памірае, хтосьці хварэе, і мы пачынаем плакаць, ламацца, нам не хочацца узнімацца з ложку. У нас неўратычная рэакцыя. Ці мы вінім сябе за ўсё, таму што там бацькі ўвесь час параўноўвалі з сынам сяброўкі мамы. Жартыкі. Гэта будзе ўсё не псіхічнае здароўе, бо вам
суб'ектыўнай. Вось мы падышлі да канцэпцыі суб'ектыўнай нормы. Суб'ектыўна вам кепска, няма дабрабыту, благополучия. А калі мы будзем казаць пра псіхічнае здароўе, тое самае ВОЗ выказваецца, што ментальнае альбо псіхічнае здароўе – гэта стан дабрабыту, у якім чалавек можа рэалізоўваць уласны патэнцыял, змагацца з жыццёвымі стрэсамі, прадуктыўна працаваць плённа і ўносіць нейкі плён у жыццё свайго грамадства, альбо рабіць нейкі ўнёсак у жыццё свайго грамадства, пазітыўны ў гэтым плане. І гэта ўваходзіць у агульную канцэпцыю здароўя, там, дзе мы і фізічна, і псіхічна, і душэўна, у сэрцы сваім адчуваем сябе добра, нікому пры гэта не шкодзім. Ні іншым, ні самому сябе. Сабе. Па-беларуску. Вось. І здароўе і норма, яны адрозніваюцца. У некаторых грамадствах абсалютна статыстычна сярэдне і нармальна прымяняць сямейны гвалт, там, біць дзяцей, крычаць адно на аднаго, біць посуд. Але гэта дэструктыўныя паводзіны, і гэта трэба разумець. І трэба вельмі свядома падыходзіць да таго, дзе вы можаце сабе дазволіць дэструкцыю. Напрыклад, вы можаце сабе дазволіць там сядзець і рваць хустачку ці паперу, ці займацца якім-небудзь відам хэндмейда, які будзе патрабаваць ад вас дэструкцыі. Там нешта рэзаць, рубіць, нешта з гэтага потым вытаваць. Ці як Андриана Челентано у фільме «Украшение строптивой» ішоў калоў дровы, так? Это дэструктыўныя паводзіны, вы нешта разбураеце. Але вы гэта робіце свядома і, адпаведна, робіце вы нешта свядома карыснае. Дровамі потым топіце печ. З нейкай самаробнай штукі атрымаеце неблагі падарунак, ці, можа быць, вы нават яе будзеце прадаваць, нейкую ляльку зробіце. А калі вы б'еце посуд, шкада працы тых, хто яго рабіў, і потым вам прыбіраць. Можа быць, ваша сабака потым наступіць ці кот на аскепах. Калі вы б'еце сваіх дзяцей, то гэта яшчэ горш. Яшчэ посуд вы можете купіць новы, а новую псіхіку сваім дзецям купляць гэта складана. Вам кожны псіхолог можа потым дапамагчы. Но, напэўна, зараз вернемся да маёй кавы. И я нагадываю, кава апошні раз паднімаецца, што псіхалагічнае здароўе, яно будзе уключаць нейкую пазітыўную уносак, дадатак да вашай нормы. Гэта здольнасць адаптавацца, гэта здольнасць пры адаптацыі не губляць самога сябе. Вельмі просты прыклад. Адаптавацца пад грамадства ў 40-е, 39-е, 40-е гады ў Германіі азначала стаць чалавекам, які спакойна адносіцца да забойствавага праёва, напрыклад, да расавай дыскрымінацыі, які здольны здаваць сваіх суседзяў, які на гэта глядзіць, і яго ўнутры яго чалавечнасць не дёргаецца, нічога не фунціць. І гэты від адаптацыі асабіста я як чалавек, а не як псіхолог, не ухваляю. Таму што гэта, так, гэта падладзіцца пад грамадства, гэта застацца ў псіхічнай нормы, а норме для гэтага свайго часу і для гэтай супольнасці, у якой вы знаходзіцеся. Але, на мой густ, гэта страціць сваю чалавечнасць. У некаторых выпадках быць па-за межамі нормы можа быць нават важней і лепей для вас саміх, ніж увязвацца і пад нейкую норму падпадаць. Тое самае з камуністычным грамадствам было, так? Быць шасцёркай, быць Паўлікам Марозавым, ці застацца чалавекам, на якога глядзяць як на дзівака, зноў жа могуць прымяняць карную псіхіятрыю, але застацца чалавекам. Гэта вялікае пытанне філасофскае больш, так? Філасофска-этычнае для вас саміх, што ёсць норма. Але нельга кіравацца маімі словамі і прымаць іх зараз як за заахвочванне ўсіх быць ненармальнымі. Не, трэба быць крытычным да таго, што за сітуацыя вакол вас, у якім вы грамадстве і хто вы самі. Кава! Yes! Я чакала гэтага. У нас зараз у прамым эфіры стрэсавая сітуацыя для псіхолага, які так загаварыўся на філасофска-этычныя тэмы, што кава ўцекла. Так вось бывае ў жыцці, ведаеце?
зашмат даєте уваги нечому адарваному від життя і речаїстості, і речаїстність дає вам полку. Наприклад, цикли камінь. Ну, я вельми рада, що цикла є не шмат. Теперь я могу робить себе скраб или с кавой на столе. И покажу вам маленькую секретную фишечку. Кава оседала. Дайте 1 столовую ложку холодной воды и решите почекать. Я попробую приготовить. Сердцейко усім, хто доглядів до гэтага моманту і хто суперажываў маёй разлітай каве уцеклай. Я буду вельмі рада, калі вам спадабалася тое, пра што мы сёння размаўлялі. Пішыце, калі ласка, свае каментары, пішыце на канал Фігого, асабліва, калі у вас ёсць нейкія праблемы са сваім фігогом. А я дадаю сабе трошачку сіропу, шыпшыны замест цукру. Часом это может быть мед, а для меда лепить дочекать, как остыло, ну, например, до 40 градусов. Потому что если до 40 градусов, все корыстные вещи они сепсуются. Или это вам не особенно важно, вы не гонитесь зараз за супер здоровой ежей, то вы можете додавать, коли захочете, даем сам смак цікавий. Нагадую, что до кави самое легче взять трошечки банана, кураги, ці фінікі, і атрымаць асалоду, асабліва гэта карысна ў стрэсавых сітуацыях. Давайте дапамагаць адно аднаму. Падтрымлівайце клубны дом. Памятайце, што некаторыя псіхіятры лічаць, што здаровых людзей не існуе, існуюць толькі недаабследаваныя, але можна зрабіць сваю девіяцыю творчай і пазітыўнай. З вами была Кася Каўляна-Глухоўская.